У краіне працягваецца падрыхтоўка да перапісу насельніцтва, які пройдзе ў кастрычніку наступнага года. Спецыялісты прыступілі да праверкі карт мясцовасці. Значит, Рагового 5, да? Значит, смотрим, это у нас одноквартирный жилой дом, да? Наличие аншлага. Значит, аншлаг, это, значит, на доме должно быть и название улицы, и номер дома, да? Здесь мы видим, что и название улицы, и номер дома присутствуют, значит, мы так и пишем, да? Наличие аншлага присутствует, отмечаем у себя. Зараз у Гомеля кіраўнікі районных отделов статистики вучацца працаваць з планшетамі і удакладняць размяшчэнне жылых дамоў. У наступным месяцы гэтай работай зоймуцца рэгістратары ў раёнах. Яны правераць карты, нумарацыю жылых будынкаў, наяўнасць абазначэнняў на дамах, колькасць пад'ездаў і кватэр. Па гэтых дадзеных потым будуць сфарміраваныя перапісныя ўчасткі. У нас в управлении был организован семинар для работников, для начальников отделов статистики в районах наших. Значит, сейчас они уже пройдя обучение, в том числе пройдя практические занятия на местности, они вернутся в свои районы и будут точно так же обучать своих регистраторов. Списки регистраторов уже подготовлены по области. Всего задействовано 187 человек. Это основной состав и резервный. Каждый из них получит удостоверение, как я уже говорила, планшет с загруженным программным обеспечением. Дарэчы, перапіс 2019 прадугледжвае некалькі варыянтаў прадастаўлення інфармацыі. Самаперапіс праз інтэрнэт, запаўненне анкет на стацыянарных участках і па месцы жыхарства.